Добры вечар! Ну, гэта неяк, ведаеце, нават не сур'ёзна. Яшчэ раз, добры вечар! О! Клас! Гэта другі ўжо у Мінску канцэрт «Рок за жыццё». Ці ведаеце вы нагоду? Якая? Так, гэта канцэрт, у якім фактычна беларускія музыкі, рокеры выказваюць сваё незадавальненне існаваннем смяротнага пакарання ў некаторых краінах. Я думаю, пра якую краіну вядзецца зараз гаворка, вы разумееце. Можна яшчэ трэці мікрафон уключыць? Включаецца. О, прывітанне таксама. Вось не прадстаўся. Гэта Ілья Маліноўскі, Еўрарадыё. Віталь Цыплюк, фактычна арганізатар гэтага мерапрыемства. Таксама мы абодва з Еўрарадыё, калі чулі такое. Адразу хачу сказаць, што гэты канцэрт не проста вось тут для вас, ён яшчэ і транслюецца ВКонтакте, Фейсбуку, Ютубе, і можаце махаць рукамі, тут паўсюль стаяць камеры. Таму будзьце пільнымі, вашыя бацькі могуць за вамі зараз сачыць праз інтэрнэт. Выключна прыгожа танцуем, моцна не п'ем. Акуратненька падыходзьце да бару, каб не трапляць на камеры. Хачу сказаць, тыя, хто чакае «Дай дарогу», гурт такі ёсць, яны сёння таксама граюць, здарыўся з імі вельмі непрыемны момант. І от тут нават не ведаю, ці можна на гэты конт жартаваць, таму што мы не ведаем, чым скончылася гэта гісторыя, але факт той, што яны зараз знаходзяцца паміж Баранавічамі і Мінскам. Так, і абяцаюць даехаць, паспець даехаць. Карацей, іх цягнік трапіў у аварыю. Цягнік менавіта. Ось, але цяпер там нешта рамантуюць, і яны павінны стаць на рэйкі і прыехаць у Мінск. Я думаю, што Юра Стыльскі распавядзе пра свае прыгоды. Тым больш, што яны зараз нармальна адпачываюць з нейкімі салдатамі і шлюць увесь час фоткі з таго, як там што адбываецца. А я хацеў толькі адзінае дадаць, што сёння, 8 кастрычніка, адзначаецца сусветны дзень супраць смяротнага пакарання. У Беларусі традыцыйна ў гэтыя чыслы адбываецца тыдзень супраць смяротнага пакарання, і сёлета асноўная тэма гэтага мерапрыемства тое, што смяротнае пакаранне гэта мінулае. Мы цягам канцэрта, Ілья і я, будзем распавядаць вам пра тое, чаму мы тут сабраліся, і я упэўнены, што ёсць тыя, хто за смяротнае пакаранне, хто супраць смяротнага пакарання. Я упэўнены і спадзяюся на тое, што кожны пачуе свае аргументы, хтосьці пераканаецца ў нечым, хтосьці застаецца пры сваім, але галоўнае, каб мы чулі, разумелі адзін аднаго. І натуральна, што сёння яшчэ галоўнае, это нармальна адпачыць з гэтай нагоды, Так, правильно? так. Таму не будзем затрымліваць. Аб'яўляем. Так я думаю, што вы самі можаце абвесціць, хто зараз на сцэне, правильно? Глянь. Я Хто? Няўжо ніхто не ведае, хто зараз на сцэне? Ёсць такі людзі, ёсць, клас. Сапраўды, ну. Я вам скажу, што учора такое ж самае мерапрыемства было ў Брэсце, і гурт Хайна, ой, я проговорился, адкрываў гэты фестываль у Брэсце, дык вось, гурт Хайна сустрэлі лепей, чым гурт «Дай дарогу» ў Брэсце. Натоўп людзей стаяў, Ілья не дасць схлусіць, неверагодна цёпла сустрэлі, я спадзяюся, што Мінск сваіх прыме не горш. Ну, госці! Гурт Хайна! Мне гук нагадаў цішыню. Чуткі разлятуцца хутка, і мары здзейсняцца самі. Хто я? Глядзі у твар. Сам здагадаюся па пальцах. Хопіць слоў, давай маўчаць. Хопіць слоў, давай маўчаць. Давай ні з кім не размаўляць. Ні з кім не размаўляць. Знаў даведацца, каб дзе маўчаць, а дзе жаль. Нам памарыць ёсць аб чым, ёсць куды паляцець, дзе схавацца ад людзей. Палічы, палічы, палічы да 10. Уяві, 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 што ты прамень. Асвятляй, сагравай, час ад часу асляпляй. Добры дзень, капітан, хлопчык верыць толькі вам. Ветрась тут, ветрась там, што захочаш, выбірай. Проста быць, засынаць, ні пра што не размаўляць. Дарогу пакідай, страшныя дні, іх ніколі не знайсці. Ціхі акіян, ціхі акіян, ціхі акіян, плыві. Час прымусіў разлюбіць, прымусіў разлюбіць. Межы вуліц тых, дзе месца не для ўсіх, дзе вораг гэта ты. Пашанцуе, што, калі ўсіх забіць, калі ўсіх забіць, стане сумна жыць, тое не баліць, нічога не баліць, не турбуе. Праз ураган, землятрус, праз пустыню, праз тайфун, кантынент нумар 2, ілюзорная зямля. Можа быць, шлях не мусіў быць такім, але дзень будзе дзень, падарункі прынясе. Дома пакідай, страшныя дні, іх ніколі не знайсці. Ціхі акіян, ціхі акіян, ціхі акіян, плыві. Законы і парадкі, прасей, каб кіравацца, і не шукаць дарэмна, і не блукаць, а што калі патрэбна моцна парушай. Паперы аркуш белы і мноства дзіўных пунктаў у паслядоўным спісе бліжэйшых спраў, але табе патрэбна моцна парушай. Парушай! Ведай, ты на маім сумленні. Гэта такая зброя перамовы. Час за сабой тэрыторыя ілюзіён, перад намі падае сцяна. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Новы сэнс, калі хочаш. Ілюзіён, перад намі падае сцяна. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Нерэальны голас кліча за сабой, тэрыторыя ілюзіён, перад намі падае сцяна. Ніколі я, ніколі я, ніколі. Нерэальны голас кліча за сабой, тэрыторыя ілюзіён, перад намі падае сцяна. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Ніколі я, ніколі я, ніколі я. Уздоўж той ракі, дзе мы распачыналі, пакажы месца на зямлі, дзе мы можам быць разам. За акном ім жыць і прыкра ў душы, бо зноў застаўся адзін, а ты падкажы, чым прывабліваць дні, дзе мы разам. Ты абяцала ўсё, нават тое, чаго я цябе не прасіў. Абяцала, каб за адведзены час душу паланіць. Гэта ўсё злыя чары. Ты абяцала так шмат, але словы нішто, калі рвуцца яны на кавалкі. Ты абяцала вясну, абяцала красну. Гэта ўсё злыя чары. Гнезда застаюцца пустымі, калі птушкі адлятаюць у вырай, збіраюцца ў свае доўгія птушыныя зграі і маршрут трымаюць у цёплыя краіны. Кажуць, вяртацца ніколі не позна, а шчасце можна збудаваць па кроках. Але што нам з сабой ад гэтыя парады, калі ўвесь час чагосьці не хапае? Ты абяцала ўсё, нават тое, чаго я цябе не прасіў. Абяцала, каб за адведзены час душу паланіць. Гэта ўсё злыя чары. Ты абяцала так шмат, але словы нішто, калі рвуцца яны на кавалкі. Ты абяцала вясну, абяцала красну. Гэта ўсё злыя чары. Ты! Гартай нумары тэлефонаў, сціскай валасы ў руцэ, пакінь некалькі словаў. Я больш не належу табе. Востры токам кожны дотык, ціхім шэптам кожны наступны падман. Шукалі, ніхто не зможа сысці, пакуль не скончымся самі, пакуль не народзімся мы. Памяць сцерці чыстым сэрцам, гуляй, бегчы, ляцець, сустракаць новы дзень, новы дзень. 10 і болей нічога, што можа звязаць. Сама рэчаіснасць не ведае, дзе мы, сапраўдныя сцены, рэальны працяг. Нават машыны не даганялі, пронесліся міма і зніклі з вачэй. Гарматы пужалі, пісталеты стралялі, ніводнай прычыны абставіна ў збег. Сонца маё, выходзь на святло, стане лягчэй. Хей, рука ў руцэ, мы ідзем па крысе. Сам сабе тата, сам сабе мама, пустыя чаканні у планах пралік. Бо так не бывае, чуеш, так не бывае, на адной паралелі у месцы адны. У месцы адны. Гурт Хайна! Ну, я зараз перакананы, што ўжо наступным разам, калі я спытаюся, хто на сцэне, это будзе ўжо больш масава, так? Хто это быў? Гурт Хайна! Яшчэ раз апладысменты! Падтрымаем! О! Далі крыху падсвятлілі вас, дык я заўважыў, што стала болей нас, і это класна, на мой погляд. Ведаеце, што зараз адбываецца ў Мінску канцэрт славутай зоркі музычнай, і якой, ведаеце, не? Сапраўды, Стынг зараз спявае недзе там, я дакладна не ведаю дзе, але чаму я пра гэта ўзгадаў, таму што менавіта ў такой майцы ён быў у мінулым годзе ў Мінску і выступаў, калі я не памыляюся, у ёй таксама. І таму майка, такая ж, як у Стынга і ў мяне, зараз можа трапіць у рукі вам. Давай. Фу. Адзінае, што трэба зрабіць дзеля таго, каб яе атрымаць, адказаць на адно пытанне. Пытанне даволі простае. Хто зрабіў вось гэты лагатып, не ведаю, малюнак, карацей. Хто яго прыдумаў? Цэслер! Правільна! Ну, я думаў, тут жа... А хто гэта? Ну, я думаю, што тут палова... Што-што? Всё, я всё. Больш не пытаюся. Ладно, дзяўчаты, Цэслер, сапраўды, не думаў, што гэта будзе так хутка, але... Вось, ваш падарунак. Гляньце, яны яшчэ і не падыходзяць нават, ну. Ну, папляскайце ў далоні дзяўчатам, ну, ведаюць Цэслера. Такія маладыя, а ведаюць такога старога. А насамрэч, каб вы разумелі, я проста пра гэта не распавёў да таго, як разыгрываў гэтую майку, каб хтосьці ўдзельнічаў усё ж такі ў міні-конкурсе. Насамрэч, гэтую майку можна атрымаць увогуле на халяву там у фае. Ну, толькі не трэба зараз ламіцца масава. Адзінае, што трэба зрабіць, там ёсць фотазона, сфоткацца ў гэтай майцы, запосціць у якой-небудзь сацыяльнай сетцы з хэштэгам і атрымаеце яе ў падарунак. Вось такая простая забава. Ну, але я спадзяюся, што вы зараз, праўда, не ламанецеся ўсе разам туды, таму што на гэтую сцэну ўжо выходзіць наступны калектыў. І спадзяюся, што тут усё ж такі больш упэўнена вы скажаце, хто гэта. Такіх вот. «Дай дарогу», дарэчы, яшчэ не прыехалі і невядома, калі гэта будзе. Распавядаю тым, хто толькі дайшоў. «Дай дарогу» трапілі ў аварыю па дарозе сюды, а дакладней, іх цягнік, я так разумею, што іх цягнік збіў нейкі грузавік з буракамі. Вось. Грузавік выкінула на ну, сустрэчны рух, і сустрэчны рух яшчэ таксама, там цягнік праляцеў па гэтым грузавіку. Я не ведаю, ці ёсць там нейкія наступствы летальнага характару, але ўсё ж такі. Я ведаю, што з «Дай дарогу» ўсё нармальна, яны зараз бавяць час з нейкімі вайскоўцамі, шлюць фоткі і збіраюцца такі дабрацца да Мінску. Ну, мы спадзяемся на тое, што яны паспеюць. І гэта рок за жыццё, гэта значыць, што зараз ідзе тыдзень супраць смяротнага пакарання. Гэта 10, калі я не памыляюся, 10 кастрычніка дзень, міжнародны дзень супраць смяротнага пакарання. І наш сённяшні канцэрт — гэта фактычна як бы такі маніфест ад беларускіх музыкаў у тым, што яны таксама супраць смяротнага пакарання. Я не буду вас пераконваць, кепска гэта ці дрэнна існаванне смяротнага пакарання. На мой погляд, дакладна дрэнна. На погляд музыкаў таксама, а вам ужо вырашаць самім. Ну, можна пачытаць, пагугліць, а калі ёсць жаданне, і пагутарыць. Блин, хреново так чуваць самога сабе нават. Я думаю, хопіць, так? Трэба ўжо сыходзіць мне са сцэны. Клас, дзякуй за падтрымку. Гурт «Дон Кіхот»! Усім прывітання. Так сталася, што нас барабаншчык зараз у Афрыцы адпачывае крыху. Таму вы падрыхтавалі для вас невялічкі акустычны сет з трох песень. Магчыма, вы пазнаеце некаторыя нашы інтэрпрэтацыі песень. Я вось сёння змяніў клавішы на мандаліну. Таму гэта будзе трошкі эксперымент сёння, і нам сёння замест барабаншчыка дапаможа наша драм-машына савецкая. Называецца яна «Эстрадзін 11». 82 года нараджэння, але яна вось вельмі капрызная, таму трэба трошкі ёй часу, каб яна пачала стукаць. Нешта мандалінкі не чуваць тут. Добры вечар. Сапраўды, гэта аказалася трохі складаней. Але вы ведаеце, з усім савецкім заўсёды складана, як бы. Карацей, я патраціў свой час на тое, каб наладзіць гітару, на наладжванне драм-машыны, таму яшчэ засталося б літаральна хвіліна. Бо, дзякуючы ЖКХ, у нас яшчэ няма ацяплення і строй струн едзе, ведаеце, асабліва на акустычных капрызных інструментах. Працуе? Так, Максім, ці гатовы ты? Ну, паспрабуем. 3, 4. Святло ў вочы фарамі, мост з жалезными фермамі, ветер ствараецца фурамі, у роце смак феруму. Нібы жабрак, закутаны футра і дыхаю бензинам, парамі эфірнымі, аднолькавы змест рознымі формамі, той самы тавар рознымі фірмамі. Закинутые авто, будинки, аккаунты, форумы. Навокал само паветра замазана фарбамі. Не бачу зору, але адчуваю фібрамі. Цяпер ніякай палёгкі паблажкі форме. Дрэвы аднакаранёвыя, словы лісцевыя, дрэвы аднакаранёвыя, словы лісцевыя, дрэвы аднакаранёвыя, словы лісцевыя, дрэвы аднакаранёвыя. Закинутые авто, будинки, аккаунты, форумы. Навокал само паветра замазана фарбамі. Не бачу зору, але адчуваю фібрамі. Цяпер ніякай палёгкі паблажкі форме. Дзякуй. Зараз пераключу. Ну а цяпер адна баладная рэч, якая сапраўды гучыць як балада, а не перапрацоўка. Называецца яна «Лагодны звер». Мы сёння граем самы лагодны сет на гэтым канцэрце. Врубай зверя. Толькі зірні, які лагодны звер, ён не укусіць, адразу пралыне. Горан далёка дзюбаю шэпча птах, я засынаю пад уласны страх. Дрэвы ядуць плады суседніх дрэў, зацішэй, каб дастаць да чужых галін. Яны карыстаюць вецер, што ўнутры. Драпе Нежна хістаюць вецем, быццам звер. Я такая расліна, такая кветка, што калі надламаць або надрэзаць, вылучаю водар моцна рэзка. Для цябе раняюся, ранюся, дзетка. Ён прыйшоў быццам дух бясцелы, у вагонь, як у люстра, глядзеў паначу. Невядома адкуль памячы гудзелі, бо выгнаннік сын звера і дрэва. Ахвяра укусаў маланкі, ён выгнаннік, ахвяра паваленых дрэў. Вандраваў толькі ўпоперак сцежкам, ён вучыў паляванню ваўкоў на зіму. Сам рабіўся пільнейшым на полі снежным, бо выгнаннік сын звера і дрэва. Ён выгнаннік, ахвяра укусаў маланкі, ён выгнаннік, ахвяра паваленых дрэў. Ахвяра паваленых дрэваў. Дзякуй. Ну і трэцяя на сёння наша і апошняя песня зараз будзе. Эксперыменты працягваюцца. Яны ніколі не спыняюцца. Вы ж любіце эксперыментаваць, да? Напрыклад, з алкагольнымі напоямі. Зараз песня, якая называется «Камняпад». Гэта не значыцца, што трэба на сцэну кідаць камяні. Да, дарэчы, хто нас не ведае, мы граем электрычна, і ў нас ёсць некалькі альбомаў. Нядаўна выйшаў альбом «Колер, якога няма». Калі ласка, «Тонкі ход», заходзьце ў Кантакцік, Фейсбук і паўсюль, дзе толькі можна. І слухайце нас, будзем удзячныя. І пішыце гнеўныя каментары, тыпу, што за лажа. Ну, можна і хваліць таксама, канешне. Мы з тобой стаім на розных рэках, але нас яднае ток. Мой унутраны хаос і верхал валіць нас абодвух з ног. Мы з тобой стаім на розных рэках, але нас яднае ток. Мой унутраны хаос і верхал валіць нас абодвух з ног. І нясе ўніз па горных рэках рытмы нырваю пана. Але не крычу таму, што рэка выклікае камняпад. Але не крычу таму, што рэка выклікае камняпад. Але не крычу таму, што рэка выклікае камняпад. Дзякуй вялікі, гэта быў гурт «Тонкі ход». Рок за жыццё! Ха-ха-ха-ха-ха! Гурт «Тонкі ход»! Ну вы нормальные? Гурт «Тонкі ход»! Вось! Насамрэч, гэта была прэзентацыя і такая эксперымент у музыкаў, таму што, наколькі я разумею, впершыню вы гралі акустычную праграмку, міні-праграмку, таму трэба таксама падтрымаць. І гэта сапраўды рок за жыццё. Музыкі выказваюць сваё стаўленне негатыўнае да смяротнага пакарання. Нагадваю, што зараз ідзе тыдзень супраць смяротнага пакарання. 10 кастрычніка гэта міжнародны дзень супраць смяротнага пакарання. І з гэтай нагоды менавіта і гэтае мерапрыемства. Нагадваю пра вось гэтыя маечкі. Іх можна атрымаць на халяву, калі сфоткацца там па дарозе ў прыбіральню, карацей. Сфоткацца, запосціць з хэштэгам, і хоп, і вы ўжо прыгожа апрануты. Я бачу, што гэтым карыстаюцца ўжо. Всё больш і больш людзей з'яўляецца ў гэтых майках. Будзе класна, калі нас тут будзе амаль што ўсе такія. Ідзе трансляцыя, дарэчы, праз стрымы. Тое, што называецца стрымы, там вы можаце перадаваць прывітанне сваім сябрам, якія не пайшлі. Маўляў, пракапялюшылі, паглядзіце, якое мерапрыемства. І што яшчэ трэба было мне сказаць? А нічога не буду больш казаць, таму што наступны калектыў, які сюды выходзіць, гэта... Акута? Не! Гэта не акута, і я нават патлумачу чаму. Таму што мы казалі пра тое, што гурт «Тонкі ход» прэзентаваў акустычную праграму, міні-праграму, это было ўпершыню, а зараз вы пачуеце таксама ўпершыню, ці ўпершыню? Упершыню. Упершыню крыху пашыраны склад гурта сапраўды без назвы БН. Больш за тое, сёння на гэтым канцэрце падрыхтавана адмысловая праграма з выбітнай, найлепшай бубначкай Беларусі, бубначкай менавіта Беларусі Вікі Фейтс. І менавіта таму вы пераблыталі гэты калектыў з акута. І лепшы клавішнік будзе зараз. Ну, это ўсё тое, пра што я кажу, што гэта прэзентацыя новага пашыранага складу, які, верагодна, застанецца, верагодна, не, а вырашаць цалкам магчыма, што вам. Ну і такая інфармацыя яшчэ сур'ёзная, ці як вы да гэтага самі паставіцеся. Заўтра у рэдакцыі «Тутбай», думаю, што не пытанне знайсці, дзе яна знаходзіцца, будзе прэзентаваны першы беларускі комікс на тэму менавіта смяротнага пакарання. Я думаю, што гэта цікава, тым больш, што гардэроб там будзе працаваць бясплатна. В прынцыпе, хопіць, всё. Рок за жыццё і гурт БН! Эй! О! Добрый вечер! Раз, два. Нормально так. Зараджаюцца піўком стаяць хлопцы. Прывітанне, сябры. Вось, вельмі прыемна бачыць вас тут усіх. Учора мы атлабалі першую частку у горадзе Брэсце. Усё было цудоўна. Далі такога раскаўбасу там, што да гэтай пары яшчэ там сцены дрыжаць. Ну, а сёння вы нам дапаможаце, так? Так. Неяк не гучна. Дапаможаце нам сёння ці не? Эй, Павлік! І... Раз, раз. Дзеля чаго мы сёння тут сабраліся? Таму што кожны чалавек мае права на што, Юрась? На жыццё. Вось. Так ці не? Так ці не? Уражанне такое, што вас маці не нарадзіла. Ну, трэба казаць так. Чакаем жару. Давай, Вікторія. Дякую всім. Живе рок-н-рол! Живе рок-н-рол! Кожен чоловік має право на життя. І ніхто не повинен відбирати це право. Тому, хлопці, дівчата, любіть один одного, ось танчите, слемитесь. И все будет добро, потому что живе человек и живе рок-н-ролл. Погнали! Раз, два, три, четыре. Живе рок-н-ролл! Все разом! Живе рок-н-ролл! Рок-н-ролл! Прапановаў і меркаванняў. Розныя ўсе і ўсё навакол, але аб'ядноўвае нас рок-н-рол. Дзядулі, бабулі, сыны іх внукі, рабочы, прафесары, доктар навукі збіраюцца ўсе пад круглаю столей, каб паразмаўляць аб рок-н-роле. Рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Рок-н-рол, настрой заўжды навакол. Рок-н-рол, это сур'ёзны прыкол. Рок-н-рол! Рок-н-рол! Калі табе дрэнна, ці хочаш смяяцца, пяшоціць кагосьці альбо абурацца, старую касету ўключы ці бабіну і слухай той рок, што жыве і не гіне. Ён зроблены тут на родной прасторы. Ты чуеш у ім і што заўтра, што ўчора, у колах шырокіх альбо ў колах вузкіх, у сэрцах всіх нас наш рок беларускі, рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой заўжды навакол. Рок-н-рол! Это сур'ёзна і прыкол. Рок-н-рол! Няхай будзе вечна. Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой заўжды навакол. Рок-н-рол! Это сур'ёзна і прыкол. Рок-н-рол! Няхай будзе вечна. Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Всі разам! Жыве! Рок-н-рол! Рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Рок-н-рол! Настрой заўжды навакол. Рок-н-рол! Это сур'ёзна і прыкол. Рок-н-рол! Няхай будзе вечна. Жыве рок-н-рол! Жыве рок-н-рол! Дзякуй, жыве рок-н-рол! Калі табе дрэнна, ці хочаш смяяцца, шчоціць кагосьці альбо абурацца, старую касету возьмі ці бабіну і слухай той рок. гляджу на гэта неба, а вакол пануе цішыня, і я бачу зорак срэбра, і няма нікога, толькі я. Я заплюшу вочы, вырастаю. птушак спевы. У такой далекой вышине ветру смелые повевы поднимают к солнцу камни. Ведаю, что будет, сердцем отчуваю, а годы лятусь не пытаться. И говорят люди мне в неким рае, але я не ведаю, где её. Только я, только я, только я, не гость інший, только я, только я. Только я, только я, только я, не гость інший, только я, только я. Только я, не гость інший, только я, только я. Дякую! Жыве рок-н-рол! А зараз крыху лірычная. Позіркам гэтым я дасягаю месца ў ты. Где бьются сердцы, души смеются, гучно услых. Там, где у люстерка, кожны з нас мае уваход. Нашыя думкі там забіраюць караход. Наш параллельный свет иллюзорный и нябачны. Галоўнае імпэт нам усё тут растлумачыў, растлумачыў. Хутка скідаем свае абалонкі ўначы. І для сябе мы будзем, напэўна, гледачы. Нашае я, яно рознае вельмі, бачыш ты. Лесу шукай і сябе ў гэтым свеце ты заўжды. Наш паралельны свет ілюзорны і нябачны. Галоўнае імпэт нам усё тут растлумачыў. Ты зразумееш і, напэўна, будзе лёгчай, ёсць апыняе ты, у каго быў позірк вожы. Волчы, волчы, волчы. Параллельный свет. Дякую! Падыміце, калі ласка, рукі. Хто чуў апошнюю з песень? Ага. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 10. Всё? 11, 12, 13. Шчаслівая лічба. А я 14. Наступная песня мае назву «Бяжы за мной». Вось. Такая будзе павольная лірычная песня, так што, хлопцы, запрашайце дзяўчат на белы танец. Не-не-не-не-не, на добры слэм. Мы паглядзім, як у вас гэта атрымаецца. Окей? Ну, давайте вось. І у Ютубе таксама ёсць лірык-відэо на гэтую песню. І ў КантакцЕ ёсць сама песня. І магу скінуць на мэйл, каму трэба. Жарт. Кожны верыць, кожны дбае, кожны нешта выбірае. Тут, канешне, кожнаму сваё і сваё. Хтосьці лічыць дастаткова, што спыніўся на палове, а мы рэжамся астрыё в астрыё. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. Ты бяжы, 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 бяжы за мной. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. Дыхаюць агнём вулканы, да людзей няма пашаны. Ты бяжы за мной, бяжы за мной, бяжы за мной. Хтосьці будзе зноўку хлусіць, а кагосьці не прымусіць. Шанец ты лаві, пакуль ён твой, будзе твой. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. А ты бяжы, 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 бяжы за мной. А ты бяжы, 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 бяжы. Свой знайдзі ахвяры, ён за рознай мітуснёй. Ты прабач за грэх, ты пакліч іх за сабой. Бяжы за мной. мной. Давайце, хлопцы, разганяйцеся! Ты бяжи, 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 бяжи. Давай ты бяжи, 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 бяжи. А ты бяжи, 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 бяжи за мной. А ты бяжи, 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 бяжи за мной. А ты бяжи, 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 бяжи за мной. Шчыра дзякуй. Давайце пагуляем у цікавую гульню. Угадай мелодыю па-беларуску. Хто ведае, што за песня будзе наступная? Картопля? Што такое картопля? Не, ну я ведаю, там у нас на Полесье картопля, это бульба. Не? Кажут, картопля. Яны кажуць, опель. А, опель. Опель. Шеры? Зафира. Опель шерый мой. Твой, да. Полметра рэжа. Ну что, мы протягиваем, не? Занос при повороте полметра. Не, не протягиваем. Что так жадали, не могли. Мы росою мыли небо, все для нас, але болей не потребны нам той час. Попел шеры идет, паветра рэжа и вясною не все снежай. Попел шеры идет, можа хопіць ён паўсюдна ён. Гэты попел чытаеш між радкоў, а сэнс знікае і позірк маякоў ужо не асвятляе. Мы ползет на юг. Гэты попел, ён ползет на юг. Гэты попел. Дякую. Поднимите руки угору, хто любить белорусскую рок-музыку. А так цікаво, що есть і тыя, хто прийшов, але руки не поднимают. Ось дівчата тут стоять. Але треба ж неяк розвиватися, так? А наступная песенька, яна такая, трошки шубадубная, так? Веселая, лайтовая. Спевать разом с нами будете, не? Да, чи не? Ну, давайте. Поспробуем. Разом руки вгору! Погнали! Что за тема, а? Это хвали! Погнали! Хвали змыют увесь этот свет. Ладушки робим! И аркуши газет понесут праз простору, праз час. Только ты усмехнешься, хвали лашать нас. Усё змые з твару зямлі, нібы ў звонкім весну ручаі. Панясе і прастору, і час. Толькі ты не журыся, хвалі лашаць нас. Хвалі, праз сэрцы і праз словы хвалі, Цешыя за горы хвалі, гісторыі закружаць тьма. Будем заху с тобой назирать, як вода у покой прибывать. Буде змые простору и час. Только ты усмехнешься, хвали лошадь нас. Погнали! Хвали! Про сердце и про словы хвали, вышайшие за горы хвали, истории закружать тьма. Хвали, змыют твои слезы, хвали, рано альбо поздно хвали, развеют пыл твоих руках. Про словы хвали, вышэйшыя за горы, гісторыі закружаць тьма. Хвали, змыют твои слезы, хвали, Шчыра дзякуй. Добра, што ведаеце словы. Вельмі прыемна і лёгка спяваць. Вось. Чучух, чучух. Чучух, чучух, чучух. Чучух, чучух. Чучух, чучух. Чучух, чучух. Чучух, чучух. Чучух, чучух. Одну хвилиночку. А хтосьці з арганізатараў ёсць тут побач? Ага. А ці ведаеце, ці дай дарогу даехалі, ці не? Бо яны ж ехалі. На долгим-долгим Внимание, цягніке. внимание! Поезд из Бреста в Минск. Второй от перрона путь московской стороны вокзала. Как называется наступная наша песня? Я? Я? Я еду ўсё далей у цемру. Вось горад з'явіўся і знік. Я ўжо не ведаю, дзе мы. Здаецца, вось-вось і прыпынак. Дык не, памыліўся я зноў. Стаміўся я, дзе адпачынак? Дзе гоман маіх гарадоў? Бадзянне, гуканне у ночы. Я не ўбачу прамень. Няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо мы не ўстанем з кален. Нешта ўсё цёмна ды цёмна, калі мы асветлімся зноў, калі закрычым голас поўны сярод беларускіх бароў. Цягнік усё далей і далей ад роднай старонкі мае, якую мы ўсе паважаем. Хлопцы, на 3, 4, 2, 3, 4, пагналі! Бадзянне, блуканне у ночы. Няўжо я не ўбачу прамень? Няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо мы не ўстанем з кален. Вельмі добры слэм. Дзякую. Нават баюсь да вас туды лезть. Не ведаю. Зноў грукоча цягнік. Зноў еду ўсё далей у цемру. І знік, і я ўжо не ведаю, дзе. Бадзянне, блуканне у ночы. Няўжо я не ўбачу прамень? Няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо не расплюшчым мы вочы, няўжо мы не ўстанем. Дзякуй! Гітара паламалася, прыйшлося павыпендрывацца трошкі. I'm sorry. Што у нас там далей? Ой, медлячок! А ёсць тыя, хто прыйшоў сюды па парах? О, станчыце? Добра. А песня вось для хлопца з дзеўчынай. Розныя палюсы, не датыкаемся, і мерыдыянамі прасякнем зямлю. Шаўковыя валасы кагосьці кранаюцца, і вецер шукае ў іх ахвяру сваю. Ідзі за ім услед, нясі святло у свет. Там, где минус на плюс, там, где громкие голоски тримают час. Я ставлю свой обрус навек этой коробки для вас, для вас. Там, где море и небо сустракаются разом, няма мяжы. Вось туды потребна, там пытанню адказаў. Нервовымі хвалямі жыццё хінаю я, і рознымі думкамі сціскаю абшар. Я нешта намаляваў недасягальнае, паветру яго пусціў у глыбіню мар. Ідзі за ім услед, нясі святло у свет. Там, где минус на плюс, там, где громкие голоски тримают шаг. Я стяну свой обрус навек этой коробки для вас, для вас. Там, где море и небо сустракаются разом, няма мяжы. Вось туды патрэбна, там пытанне ў адказах. Бяжы, бяжы, бяжы. За ім услед, нясі святло у свет. Там, где минус на плюс, там, где громкие доски тримают шаг. Я стяну свой обрус навек этой коробки для вас, для вас. Там, где море и небо сустракаются разом, няма мяжы. Вось туды патрэбна, там пытанне ў адказах. Бяжы, бяжы, бяжы. Бяжы. Дзякуй! Давайце зробім такую баявую пераклічку. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. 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 Ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай. Громчей, громчей. Бо Виктория сказала, что не пачне играть, пакуль вось верхний ряд не будзе спяваць. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Ла-ла-ла-лай. Я пад сабою бачу акіян. Гадзіны доўжацца, і я не сплю. Незразумелы мой паўночны стан. Я гляджу праз шкло, я лячу сюды, гэта дэжавю. Сабе ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Тут усё роднае такое мне, і дыхаць лепей, і хадзіць мякчэй. Хей-хей, хей. Тут позірк маці за душу гране. Тут усмешак цуд, тут мае сябры, з імі мне лягчэй. І я пяю ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-лай. Громче співайте, каб гэты мікрафон чуў! Ла-ла-ла-лай, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ого! Ужо кашулькі сюды паляцелі. Трусы. Апошні разок спяваем разам. О-о-о-о-о! О-о-о! О-о-о-о! Ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай. Уцякай! Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай. О-о-о-о! Дзякуй, дзякуй. І шкада, што не шмат часу, і наступны гурт зараз падымецца на сцэну. А мы с вами развітваемся. Але ж не заходзім са сцэны, пакуль вы з намі не праспяваеце беларускую народную. Что пить не в моде. Як войду я в новую конюшню. Войду я в новую конюшню, я пойду я в новую конюшню, заседлаю коня вороного. Раз, два, три, погнали! Конь! Конь! Прийшов я в нову та конюшню, як прийшов я в нову та конюшню, засядлав я коня вороного, засядлав я коня вороного. Ху-ху-ху! Конь! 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 Поехал я у чистополе, як поехал я у чистополе, отпустил на волю воронуга, отпустил на волю. Хлопцы, раз, два, три, погнали! Конь! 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 Виктория Фейс! Помолодьтесь, так? Зараз будзе наступны. Гэта наш сапраўдны хлопец-баскетбаліст. Ён раней граў за нацыянальную зборную. Невядома якой каманды забыўся. Олег Селецкі! Далей будзе у нас такі ёсць адзін з барадачэй, барадачоў, барадачанскі хлопец. Ён у нас такі ось сціплы і не выпендрываецца, бо гэта Юрась Бардовскі! Хто памятае, як я учора танчыў у Берасці, ніхто не бачыў. Зараз я вам прадэманструю. Лідар гурта! Пачакай! Пачакай, пачакай! Яшчэ ёсць клавішнік, які Даніла Лях! Як войду я... Yeah. Дзякуем, быў гурт без назвы. Несмяротнаму пакаранню. Да сустрэч! Шчыра дзякую, гурт БН. Дзякуй, сябры! Давайце сюды. Дзякуй, дзякуй, дзякуй. А мы працягваем. І наступнае слова скажа вядучы. Дзякуй. Гурт БН! Дарэчы, хлопцы, вас закідвалі лыжкамі і, прабачце, прэзерватывамі. Кінулі вам, як падарунак, відаць. Ну, а гэта я не ведаю, будзеш? Косцік парваўся падчас танцаў. Это можа быць, дарэчы, вам у якасці падарунка, калі вы пойдзеце ў канюшню. Гурт БН яшчэ раз! І гэта рок за жыццё. А гэта значыць, што музыкі, якія выходзяць на сённяшнюю, на гэтую сцэну ў клубе «Рэпаблік», выказваюць сваё негатыўнае меркаванне наконт існавання смяротнага пакарання ў любой краіне, у тым ліку, натуральна, і ў нашай. І канцэрт ужо другі раз адбываецца ў Мінску, і гэта адбываецца менавіта ў тыдзень барацьбы са смяротным пакараннем, назовем гэта так. 10 кастрычніка міжнародны дзень супраць смяротнага пакарання. Мы маглі б дыскутаваць, в прынцыпе, пра тое, ці варта, ці не варта, каб такая, назовем гэта, паслуга існавала. Але я думаю, што не трэба, таму што вы ўсе самі можаце самастойна знайсці ўсе мінусы, плюсы існавання смяротнага пакарання і, в прынцыпе, зрабіць свой уласны вынік. Вы гатовы працягваць? Мне не верится, это не... Ці гатовы вы працягваць? О! Вот зараз чуваць, што ёсць Рэпаблік, і нас усё болей і болей. Я вам нават больш скажу. Гурт «Дай дарогу» ужо рухаецца, нібыта ўжо рухаецца ў Мінск. Усё ж такі яны выбраліся там з-пад Баранович, ці адкуль яны там ехалі, я не памятаю ўжо дакладна. Хто не ведае гэтай гісторыі, яны трапілі ў такое здарэнне з цягніком, то бок іх цягнік знёс нейкі грузавік з буракамі. І таму яны чакалі там, бавілі свой час з нейкімі вайскоўцамі. Цалкам верагодна, што нават адзначалі сустрэчу. Таму ёсць ужо інфармацыя, што ўсё ж такі яны паспеюць сюды. І гэта класна. Вы задаволены гэтым? Клас. Ну, а я не буду больш зацягваць, напэўна, бо наступныя музыкі гэта... Акуте! Сапраўды гурт Акуте! Хлопцы, вы яшчэ не гатовы. Так, тады я некалькі словаў пра такіх агульных. Я ўжо вам казаў, тыя, можа быць, хто не чуў, можа быць, заўтра будзе жаданне схадзіць у рэдакцыю Тутбай на прэзентацыю першага беларускага комікса на тэму менавіта смяротнага пакарання. Уваход вольны. Гавораць, што там частуюць кавай, гарбатай, печывам на халяву. Ну і распранаюць таксама, як я ўжо казаў, без грошай. Всё. Ад мяне хопіць інфармацыі. Адзінае, што калі вы жадаеце вось такую майку, то можна сфоткацца. Па дарозе ў прыбіральню ёсць фотазона. Можна сфоткацца там, апублікаваць гэтую фотакартку у сацыяльнай сетцы з хэштэгам і атрымаць у падарунак такую майку. А цяпер рок за жыццё і гурт Акуте! Найду все твои таемные стежки, застанется от меня что? А на самом дне ветер тихо шепча, немагчыма ад мяне. Бегчы, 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 глядзі праз злыя хмары, усе зоркі назіраюць за табой. Бяжы, я не адстану, знікаюць кіламетры і дажджы. Заўсёды з намі, мы проста не існуем на дваіх. У нас адныя раны, у нас адныя раны. Я знайду все твои таемные стежки, застанется от меня. Ну что? В самом дне ветер тихо шепча, немагчыма от меня. Бегчы, бегчы, бегчы! Найду все твои таемные стежки, застанется от меня. Бегчи, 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 а на самом дне ветер тихо шепча, немагчыма от меня. Бегчи, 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 я знайду все твои таемные стежки, застанется от меня. Бегчи, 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 а на самом дне ветер тихо шепча, немагчыма от меня. Бегчи, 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 бежи. Дякую, дякую, родные. Да, это мы. Дякую, великий. Стомился быть твоей половой, бо мы одное, але ніколи не дозволим себе такое. Распранула вены соль, стыня на руках, безнадежно столько нас. Яшчэ один шпиталь, я отплачу за ўсё, что было не со мной. Усё, что было не со мной. Усё, что было не со мной. Усё, что было не со мной. Стомился. застаюся самим собою. Распранула вены соль, стыня на руках. Безнадежно столько на. Яшчэ один шпиталь, я отплачу за ўсё, что было не со мной. Все, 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 что было не со мной, не со мной. Все, что было не со мной, не со мной. Все, что было не со мной, со мной. Все, что было не со мной, не со мной. Вы не моцна крыўдзіцеся, што мы с вами не размаўляем, а? Мы вельмі вас любім, але прабачце, што мы мала размаўляем. Вы таксама. Зноўку не застанешся, недзе вясна, неба край. Недзе вясна, ты надо мной смяешься, недзе вясна, то бывай, успамінай, як мы згубілі розум дзесьці, прывідныя дзеці. Усё, што я аднойчы зразумею, смые дождж і скончыцца амаль. Нашая апошняя надзея, вечная весна, вечная весна. Снится яна, толькі не удаецца гэтыя сны разгадаць. Недзе вясна, і толькі застаецца гэтыя сны забываць. Успамінай, як мы згубілі розум дзесьці, прывідныя дзеці. Усё, што я аднойчы зразумею, Нашая апошняя надзея, вечная вясна. Что я аднойчы зразумею, смые дождж і скончыцца амаль. Нашая апошняя надзея, вечная вясна, вечная вясна. Прывядзе і пацалуе рукі, развітанне гэтым берагам. Бо пакуль што толькі на разлуку, так шанцуе нам, так шанцуе нам. Святи, я буду плыть на твой маяк, и прамяні не перакрэсляцца ніяк. А караблі ўжо на дне у гэтай зорнай цішыні. Святи, святи мне, і зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. На-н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 а. Усё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо не веру. На-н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 а. Святи, святи, я пагаджуся на падман. Под нами небо, а над нами что? Холодный блеск, святло отручанной любови у вачах. Нічога, нічога не зачыняюцца за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. На-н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 а. Всё губляецца, і я ў гэты раз нікому ўжо. На-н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 а. За нами дзверы на неба, залатыя дзверы. Мир! Зачыняются за нами дзверы на неба, залатыя дзверы. На-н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 а. Усё губляецца, я ў гэты раз нікому ўжо. На-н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 а. И зачыняется. Не, ну можно протягивать. Толькі нас з табой гэты шэры снег не застане. І накрыўшыся ад жудаснай зімы, мы нарэшце прачынаемся адны. І б'ецца, б'ецца тваё сэрца, бессэнсоўная гульня. Проста гэта толькі я. Б'ецца, б'ецца тваё сэрца, бессэнсоўная гульня. Проста гэта ведаў толькі я. Мы бліжэй, чым ты гэта ўсё сабе уяўляеш. Толькі ты сваё у кішэнях сэрца хаваеш. І накрыўшыся ад жудаснай зімы, мы нарэшце прачынаемся адны. Б'ецца. Гэта ведаў толькі я. Б'ецца, б'ецца тваё сэрца, бессэнсоўная гульня. Проста гэта ведаў толькі я. О! Заб'ецца тваё сэрца, бессэнсоўная гульня. Проста гэта ведаў толькі я. Б'ецца, б'ецца тваё сэрца, бессэнсоўная гульня. Проста гэта ведаў толькі я. І мы таксама вельмі рады вас бачыць. Да вырубите же святло! Пацячэ у нікуды. Вы! Кроў бы вада. Уцякае, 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 кроў бы вада. Уцякае, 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 кроў бы вада. Мы ўсе заўсёды хвалюемся за нашых родных, сяброў ці блізкіх. Наступная песня менавіта пра гэта. Каб кожны з вас заставаўся. За мной прыйдуць, калі цябе паклічуць з цемры, не пужайся і збірайся ў паход. За намі гарады, спалёнае пустэчы, і чакае каецца растоплены люд. Застаўся з табой, свет, што палыхае вайной. Калі б ты застаўся жывым, назаўсёды стаў маладым. Пасярод зімы насуперак аблавы так заные скронь і тае снег на слядах. Трымай маёй крывавай лапы, нас чакае, кае, каецца іншая вышыня. Калі б я застаўся з табой, свет, што палыхае вайной. Калі б ты застаўся жывым, назаўсёды стаў маладым. С тобой, свет, что полыхае войной. Калі б ты застаўся жывым, назаўсёды стаў маладым. Yeah! С тобой. Войной. Живым. Назаўсёды стаў маладым. Заставайцеся маладымі. Нікому нельга паміраць. Яшчэ раз вам вялікія прывітанні з Магілёва. Дзякуй вам вялікі. Мы ўсе адной крыві і ўсе разам. Дзякуй вялікі. Гурт Акуте! Не веру! Гурт Акуте! Ай, я хотел разыграть, а ты раз, другі год. Быў учора у Берасці. І, дарэчы, тут варта, напэўна, падтрымаць музыкаў асобна, таму што яны граюць другі дзень запар. А гэта складана, прычым тут яшчэ і дарога. Пасля канцэрту ў Брэсце яны ноччу прыехалі сюды, не спалі. Тут саундчэк, падрыхтоўка і гэтак далей. Давайте падтрымаем музыкаў! Па-другое, што я мушу вам сказаць, калі вы раптам не ведаеце, то вось гэтыя камеры, якія тут стаяць, яны не проста так. У гэты час, гэты момант ідзе стрым у сацыяльных сетках, таму калі хтосьці з вашых сяброў па розных прычынах, па раздалбайству ці якой іншай, не прыйшоў на канцэрт, можаце зараз маякнуць, ну, паглядзі хаця б, што ты пракапялюшыў. Ну і таксама не забывайцеся пра тое, на пачатку канцэрта я пра гэта казаў ужо, што гэты стрым могуць глядзець цалкам верагодна вашыя бацькі. Таму трэба паводзіць сабе нармальна. То мала што. Вылез на сцэну, скокнуў, і яны потым ха! Всё, ніякіх кішэнных грошай не дадзім. Ну і насамрэч я бачу, што ўсё больш і больш людзей з'яўляецца ў этой зале менавіта ў такіх майках. Атрымаць іх можна на халяву па дарозе ў прыбіральню. Там есть фотозона, і вельмі проста гэта зрабіць, сфоткацца, запосціць у сацыяльных сетках з хэштегам і атрымаць у падарунак майку. В прынцыпе, планавалася, што канцэрт будзе, калі канцэрт скончыцца, мы ўсе будзем сыходзіць аднолькавыя, як пры савецкай уладзе. Яшчэ там можна пастрыгчыся і всё. Но вы разумееце, што я зацягваю зараз просто час, таму што гурты мяняюцца. Наступны калектыў, які зараз выступіць, гэта. Па гэтай паголенай галаве складана пераблытаць, праўда? Гурт «Рэлікт» насамрэч на сцэне «Рэпаблік» ужо зараз будзе гучаць! І я зноў не веру, но это што, падтрымка музыкаў? Гурт «Рэлікт»! Зараз праверым. Гурт «Акута» быў толькі што. І яшчэ раз будзе гурт «Рэлікт»! Клас! Ладно, будзем лічыць, што аднолькавая колькасць прыхільнікаў тут сабралася. Праўда? Клас. Так, што яшчэ вам распавесці? Распавяду яшчэ пра Тутбай. Я ўжо казаў, што у рэдакцыі Тутбая заўтра адбудзецца прэзентацыя першага комікса на тэму менавіта смяротнага пакарання. Уваход бясплатны, там вольны, таму, калі ласка, калі ёсць жаданне, прыходзьце. Ну, я думаю, гэта будзе ў любым выпадку цікава, хоць бы таму, што гэта сапраўды першы комікс беларускі. Ва ўсялякім выпадку на гэтую тэму. Ну і натуральна, што гэтая серыя канцэртаў яна будзе працягвацца ў наступным годзе, таму распавядайце пра гэта сябрам, паказвайце тое відэа, якое будзе ляжаць у інтэрнэце, як тут было круто. А тут было, я спадзяюся, круто! Тут было акута! Ай-яй-яй. Слабенько. Ладно, в принципе, я не маю, что вам больше сказать. Правда, тягнуть час я не буду, потому что зараз, но ты же разумеешь, Олесь, что ты зараз пачнешь грукать у этой свои скураные... Увогуле, мне вельмі падабаецца твой выгляд сённяшні. Ты мне нагадваеш 80-е і вось крутых музыкаў. Не буду казаць імёны. Но я думаю, ты здогадываешься, про кого я. Ладно. Все. Карацей. Чым хутчэй я сыйду, я гэта разумею, тым хутчэй музыкі наладзяць свае інструменты, і тым хутчэй вы пачнеце тупа пляскаць у далоні, каб яны гэта рабілі хутчэй. Гурт «Рэлікт»! Ладно, вырашыў уратаваць сітуацыю, прынёс, нават далёка хадзіць не трэба, я буду зараз раздаваць майкі. Что руку цягнеш? Схадзі ты, сфоткайся, за хэштэгі і трымай. Что? Дык аддаюць майкі там, ну сфоткаўся, табе падаравалі майку, правда? Ладно, давай. Ну, калі у нас такая тэма сур'ёзная, мы, напэўна, гэта натуральна зразумела, што мы выступаем супраць смяротнага пакарання, існавання такой практыкі ўвогуле. Але ці ёсць у гэтай зале тыя, хто за? О, ёсць дзяўчына. Клас, а ты гатовая распавесці чаму? Гатовая? А выйдзеш на сцэну? На сцэну выйдзеш? Не? Дык а як ты распавядзеш тады? Ну давай, нашапчы мне на вуха, чаму? Вось яно што. Это всё? Ці я не даслухаў до конца? Ёсць яшчэ што дадаць? Ага. Тут... Тут увогуле сітуацыя, вы ведаеце, ну, сур'ёзная. Дзяўчына перакананая, што, в прынцыпе, свет перанаселены. Смяротнае пакаранне неабходнае, каб нас было менш. Ну, мае права, мае права. Ёсць яшчэ хто за смяротнае пакаранне? Гатовы распавесці тэму? Раз. Не, ну, для пачатку я хацеў зараз, пакуль хлопец дабіраецца, хацеў бы спытацца, вы згодны з такім меркаваннем, што нас зашмат і трэба ўсё ж такі... Ну, клас. Хаця б адзінкі адказалі не... Ну, давай, ты супра... Ой, ты за смяротнае пакаранне. Я за смертную казнь. В стране, где аборт технически разрешен. И это также убийство. И в стране, где разрешено убийство, убийство должно разрешено быть полностью. Абсолютно, ну, на мой погляд, лагічнае меркаванне. Дзякуй, дзякуй. Я зараз буду нейкую лухту несці, але тут, калі я быў школьнікам, я быў сёння ў грымёрцы, мы з музыкамі пра гэта размаўлялі. Я быў адзіным валасатым у школе. І, ну, ведаеце, мяне так нармальна білі штодня. Ну, просто за валасы. І тады хадзіў такі жарт сярод нас пяці, там, можа, 10 умоўных нефармалаў, што можна атрымаць дазвол на адстрэл гопнікаў. Вось. Но прыкладна тое, што зараз я пачуў, это, ну, менавіта ў гэтай галіне, таму што калі ў нас там ёсць дазвол умоўны на забойства, таму што аборты, то дазвол на забойства мусіць быць паўсюль. То бок, в прынцыпе, я не супраць, калі мне дадуць ліцэнзію на адстрэл гопнікаў. Ну, апроч, можа быць, запаведных зонаў, як тое танцавальныя клубы. Ну. Гэта я жартую, насамрэч я натуральна супраць смяротнага пакарання, супраць забойства ў прынцыпе. Это, мне падаецца, па-чалавечы гэта нармальна. Ёсць тыя, хто гатовы зараз нейкія аргументы сказаць за тое, каб смяротнае пакаранне было адмененае? Не? Нема? Ну, ёсць? А вы гатовы? А ведаеш што? А не трэба. Я просто дам табе майку. В прынцыпе, я гатовы даць майку і той дзяўчыне, якая была першай. Хто там з вас хацеў? Трымай. Ой, не трымай. Всё, есть, перадалі. Дзе дзяўчына? А, вось. Насі і, гледзячы ў люстэрка, пераконвайся ў тым, што ты не права. Всё. Мне гавораць, што музыкі гатовыя. Яшчэ раз паўтаруся, што зараз ідзе тыдзень супраць смяротнага пакарання, 10 кастрычніка, гэта міжнародны дзень супраць смяротнага пакарання. З гэтай нагоды гэты канцэрт. І тыя, хто сёння выступае тут, фактычна выказваюцца супраць смяротнага пакарання. І гэты гурт «Рэлікт»! Наседила голота, кругом болота, и краче, и краче. Ходила Манька, кругом Иванка, и плаче, и плаче. Мой ботинку роднесенький, не гневайся, размилуйся, что я у хмелю провинился. Ты не я говорил, хмель меня не одурил, хмель дурный, зять неразумный я. Я ты стар с бородой. Привітання, сябри! Ох, Иваночку, ой, соколичку, возьми меня за себе. Ох, Манечка, ты моя голубка, не возьму тебе. А мой ботинка роднесенький, не гневайся, размилуйся, что я хмелю провинился. Ты не я говорил, а хмель дурный, зять неразумный. Я молода, я ты стар, Прывітанне, сябры. Прывітанне, сябры. Эй! Мы гурт «Рэлікты», нам сёння вельмі прыемна граць з такой выдатнай нагоды. Зміцер надзеў спецыяльную цішотку. Глядзіце, гэта вы таксама не смяротнаму пакаранню. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Боже ты мой. Дзякуй, сябры, гурт «Рэлікт», мы разам! Сярод вас ёсць тыя людзі, у якіх зараз сёння ўвогуле ў жыцці не ўсё вельмі добра. Ёсць такія? Ну, зараз. Ага, хто скажа праўду, конечно. Усё будзе класна. Усё будзе класна. Песня мае назву «Зрушаны свет», усё будзе добра. Мы працягваем. Дзякуй, сябры. Дзякуй, сябры. Наступная песня мае назву «Кабета інсекта». Ведаеце, што гэта такое? Што? Кабета што? Кабета інсекта. Калі хто не ведае, я абавязкова раю вам зайсці, ведаеце куды, ў сацыяльныя сеткі, паглядзець, што гэта такое. Хто ўпершыню слухае гурт «Рэлікт»? Ну як? Видите, чалавек ведае. Нормально. Дзякуй, сябры, «Кабета інсекта», мы працягваем. Эй! Дзякуй, сябры. А сярод вас ёсць, я абсалютна упэўнены, прыхільнікі футболу, так? Што? Адзін, два чалавекі сёння? Што? Падыміце руку, давайте. Ну, нормально. Я думаю, што песня мае назву «Разам». Песня мае назву «Разам». Сустракайце, калі ласка, гурт «Рэлікт». Эй! Вау! Добры вечар, сябры! З вамі размаўляе прывід, якога не бачна. А нешта вы слабенька хлопаеце, давайте паспрабуем памацней. Давайте яшчэ адзін разочак, бо нешта мне не хапае асабіста тут. Давайте. Ну что, будем разом прыгать? О-о-о. Не, давайте еще раз. Каратей. Погнали. Гуляем шчыра, хлопцы з тутэйшых мясцін. Я разам з вамі, я разумею, што я такі не адзін. Крукачы разам зможам перамагчы. Крукачы разам зможам перамагчы. Гучна крыкнем, у неба сваё паляцім. Ты разам з намі, ты разумееш, што ты такі не адзін. Крумкачы разам зможам перамагчы. Крумкачы разам, разам. Крумкачы разам зможам перамагчы. Крумкачы разам зможам перамагчы. Крумкачы разам зможам перамагчы. Дзякуй, сябры! Дзякуй, сябры! Зараз мы заграем самую-самую-самую прыгожую песню на альбоме «Лекавыя травы» Люцерна. Угу. А гэтая песня таксама абсалютна толькі... Сёння ўсе песні пра тое, што ўсё будзе класна, ўсё будзе так, як мы жадаем. Дзякуй, гурт «Рэль» працягваем. Бачыш свет не такім, як іншыя, чуеш колераў гук. Хай не парушыць спакой цішу сусвету вонкавых рук. Прыйдзе час, і старое лісце сыпле самое сябе. Пачвары на пастку расцісне і адпусціць цябе. Станеш ты зоркай самых глыбокіх сноў. Станеш ты возерам самых далёкіх краёў. Было так, што пражыты час Раздзіраў ды шкодзіў. Магло адбыцца і ў мінулы раз, але я не сыходзіў. Станеш ты зоркай самых глыбокіх сноў. Станеш ты озером самых далёкіх краёў. Станеш ты зоркай самых глыбокіх сноў. Станеш ты озером. Пакуты больш не пагражаюць, дома не сядзі. Абалонка трэснула, у свет выходзь. І зоркай самых глыбокіх сноў. Станеш ты озером самых далёкіх краёў. Станеш ты озером за самых далёкіх краёў. Дзякуй, сябры! А зараз прагучыць песня, якая мае назву «Велетай перапылко». Я спадзяюся, што ёсць сярод вас тыя, хто яе ведае. І насамрэч гэта песня не гурта «Рэлікт», гэта песня наша. Твая, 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 моя. Наша песня беларуская народная, гэта песні, якія гучаць амаль што толькі ў Беларусі, таму што за мяжой, ну, беларускія песні спяваюць, ну, не так шмат. Таму давайте спяваць разам, гэта наша свята, свята жыцця. Гоу! Вельмі простыя словы, «Вылетай, перапілка». Спяваем разам! Велетай, велетай, трэба жыто. Да, женаты, бо нам трэба жыто. Разом! Вилетай, вилетай, перепілку, вилетай, вилетай, перепілку, вилетай, вилетай, перепілку, вилетай, вилетай. А у нас жанчыкі маладыя, а у нас жанчыкі маладыя, а у нас сербыкі золотая, а у нас жанчыкі золотыя. Вилетай, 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 перепилку. Я ще лепший! Вилетай, вилетай, перепілко, вилетай. Вилетай, вилетай, перепілко, вилетай, вилетай, перепілко, вилетай, вилетай, перепілку, вилетай, вилетай. Вилетай, перепілку, вилетай, перепілку, вилетай. Вилетай, вилетай. Вау, сябры, давайце гучней павітаем адзін аднаго. Дзякую вам, што вы сёння тут. Спадзяемся, што вам падабаецца. Ці вам падабаецца, як мы сёння для вас пайгралі? Просто супер. Давайте, дайте яшчэ крышачку шуму. Ву! Зараз, ведаеце, зараз уключылі святло, і я пабачыў, што ў зале адні прыгожыя людзі. Вау, гэта вельмі, ведаеце, натхняе сыграць круто і прыгожа для вас. А яшчэ, сябры, ведаеце, сёння такі караценькі ў нас сет. Калі вам яшчэ не хапіла, калі вам мала, то заўтра я запрашаю на таксама канцэрцік з нашым удзелам у клуб Дуда Кінг. Калі ласка, прыходзьце таксама. І на сёння Хто сам пошел отсюда? Кто там такие крикливые? Вася, иди домой. Дурила. Сябры, якім падабаецца наша музыка, дзякую вам шчыры. І апошняя на сёння песня «Рана на Івана». Дзякую. Купила начала ой, рана. Гурт «Рэлікт». Ці жадаеце яшчэ? Ну так трэба прасіць, «Рэлікт». Гучней! Ну, гучней, что это такое? «Рэлікт» працягвае, карацей. Дзякуй, сябры. Дзякуй, сябры. На самой справе мы б ужо не працягвалі. У нас тут чалавек нейкі папрасіў сысці са сцэны тут. Мы ўжо хацелі сысці, але тут гурт, якога тут шмат хто чакае, затрымліваецца, таму мы, ведаеце, сыграем яшчэ, выканаем одну песенку для вас. Гэта... Дзякуй. Хто... Скажыце, калі ласка, а хто ведае наш гурт ужо вельмі-вельмі даўно, там, больш за 5 год? Ёсць ці такія тут людзі? Я думаю, што ёсць. І спецыяльна для вас мы сыграем песенку з вельмі старога альбома, песня, якая называецца «Брудная дзяўчына». І наша справа насамрэч вельмі простая. Вельмі простая наша справа — гэта любіць адзін аднаго, падтрымліваць нас вельмі нешмат. Тых, хто любіць сапраўды жывую музыку. Давайте сустракацца, давайте прыходзіць на канцэрты і слухаць добрую музыку. Ну і тады будзе ўсё класна, потому что паасобку мы... Солнце светит не для тебя, усе гуляюць, а ты дома одна. Шмат гадоў твоя усмешка была схавана у цемры хмар. Кожны дзень адно і тое ж у шэрым колеры твой лёс. Ніхто табе не дапаможа, сядзі, глядзі на тое, што ёсць. Дзякуй, сябры, для вас граў гурт «Рэлікт». Эй! Гэта больно, і ты маўчыш ужо колькі дзён. У тваіх снах заўжды ўсё добра. Ці гэта так, пытаю я. Холодныя кроплі падаюць з неба, змываюць бруд салёныя. Да яго ў госці заходзяць людзі, і фота ў рамцы на ім хлусня. Зачынены дзверы, ці добра ўсё будзе, пытай мяне, не ведаю я. Гурт «Реликт». Яшчэ одну, окей? Давайте я патлумачу ўсё ж такі сітуацыю, добра? Каб вы разумелі. Дай дарогу такі ўсё ж такі даехалі да Мінску, яны едуць зараз у клуб. Ну і каб вы не тусаваліся просто так тут, а насамрэч каб паслухалі класную, крутую абсалютна музыку. «Реликт» працягвае! Вау, сябры, спадзяемся, што мы вам яшчэ не надакучылі, так? Все ж таки попросим нас сысці, не? Сябры, зараз прагучыць песня, якая называецца «Яшчарка» з нашага альбома «Лекавыя травы». Той, хто любіць і ведае гэты альбом, давайте пашумім разам. Ву! Яшчарка плыве па блакітнай артэры, гэткая ж самотная, як далёкая хатырыя. Адчуваю роднасць ёй і балотную прыгажосць. Разумеем толькі мы і паверым у яе. Вербы кволы ліст нам бадорыць волма. Вербы кволы ліст возьме злость, уратуе змовы нас, празрыстае голле, назови сваё імя и возьми наш бой. На чырвонай кнігай узнята рука. Мы доўга знікалі. За даляглядам дзетак прыхавалі, той будзе шанаваць твае старыя косці, а гэтыя праз чужую поўсцю. Эй! На чырвонай кнігай узнята рука. Мы доўга знікалі, ад нараджэння. На чырвонай кнігай узнята рука. Мы доўга знікалі ад нараджэння. Гурт «Реликт»! Мало! Гурт «Реликт»! Я думаю, што варта яшчэ раз. «Реликт»! Гэта фестываль, цяпер ужо можна казаць абсалютна дакладна, штогадовы фестываль «Рок за жыццё». Я тут насамрэч чакаў вашай падтрымкі пасля назвы фестывалю. Фестываль «Рок за жыццё»! Ну тут зараз мы пераходзім да такой самай складанай, напэўна, частцы фестывалю. Калі мы вымушаныя прызнацца, што нашыя жарты наконт «Дай дарогу», іх ДТЗ з цягніком і гэтак далей перацяклі ў такія, ведаеце, сур'ёзныя праблемы. Ладно, насамрэч гэта праўда. «Дай дарогу» ехаў сюды ў Мінск, на цягніку трапіў у ДТЗ. Збілі яны там нейкі грузавік з буракамі. Нармальна бавілі час, рабілі фотасправаздачу з кожным чалавекам, з якім яны там тусаваліся. І дакладна ўжо вядома, што яны ў Мінску. Але чамусьці пакуль не даехалі дасюль. Мы іх чакаем, і яны выступяць. Але, на жаль, я мушу гэта сказаць, гэта патрабаванне неабходнае. І калі тут у зале зараз ёсць людзі, якім да 16 гадоў, то яны мусяць пасля 10 гадзіны пайсці дамоў, на жаль, на жаль. Ці ёсць такія ўвогуле тут? Давайте пачнем з гэтага. І трэба быць шчырым, таму што па факце нам спатрэбілася немала высілкаў, каб дамовіцца на тое, каб не ўключалі святло, не правяралі пашпарты у падазронных асобаў. Тым не менш, я спадзяюся на ваше сумленне, і я звяртаюся зараз да вас, да 16-гадовыя. Калі ласка, што? Мы будзем зараз спяваць песні дакладна, і ёсць такі чалавек, які ўжо выступаў на гэтай сцэне, які зрабіў гурт без назвы. Алесь Лютыч гатовы выканаць одну песню пад акустыку гурта «Дай дарогу». Насамрэч, гэтыя два гурты пачыналі адначасова прыкладна. І прыкладна з аднаго рэгіёну яны. Таму, ну, відавочна, што яны мусяць адзін аднаго ведаць. Але гэты фестываль «Рок за жыццё», я спадзяюся, вы падтрымліваеце. Клас! Все ж таки, Алесь, ну давай, дзе гітара? А мне зараз Юрась Штыльскі тэлефануе, кажа: «Ну паслухай, а дзве ты можаш?» Я кажу: «Ну толькі, ну, адну». Стыльскі, калі вы не пачулі раптам, я вам патлумачу. Стыльскі патэлефанаваў Алесю, сказаў: «Дзве выканай, калі ласка». Ён сказаў: «Не, адну толькі, ўсё». Прынцыпова. Грошы, то ўсё вырашаюць грошы, вы разумееце. Я жартую насамрэч. Алесь Лютыч! Гурт Бэн! І песня, пакуль яшчэ не існуючага для нас гурта «Дай дарогу». Ну ладно, пакуль падключаешся, я просто распавяду тое, што распавядаў цягам усяго вечара. Это тое, што зараз ідзе тыдзень супраць смяротнага пакарання. Ёсць, прыехалі! Алесь, грай, пакуль яны перапрануцца, шкарпэткі памяняюць. «Дай дарогу» тут, клас! Но вы чакайце! Алесь гатовы сыграць, пакуль хлопцы распрануцца, перапрануць шкарпэткі і гэтак далей. Алесь Лютыч грае «Дай дарогу» на «Роке за жыццё». А дайце гітару, калі ласка, Алесю. Ёсць голас там ці не? А, ну зараз ёсць. Давайте разам. Сам себе отважный летчик, сам себе я пулеметчик. Я могу взорвать и дом, и согнуть железный лом. Я на трезвую башку всех зарежу и убью, перевешаю, расстреляю, разорву и... Ну, давайте допомагайте Юрасю Стыльскому. Он, она и мы, это все одна семья. И спасибо скажем. А когда взорвется бомба, все будет нечаянно. Саня, что ты сделал? А где гитара? О. Все? И другі куплет, давайте усе разом. А пакуль тут земляки наши наладживаются. А когда взорвется бомба, все будет нечаянно. Соберемся на том свете. Это счастье. Я остался живой, я остался без волос, я надел противогаз, но это счастье не мое. Это все одна семья, самая дебильная. Дякую. І, дарэчы, дай дарогу на сцэне. Так што яшчэ 5-10 хвілін. Вось. Нашы землякі даехалі. Жыве рок-н-рол. Алесь Людыш, гурт Бен! Ну что так слабенько? БН! БН! Алесь Люцыч ратаваў сітуацыю, гурт БН яшчэ раз. Давайте падтрымаем яго! Ну, а далей цягнуць няма куды. Зноў жа паўтараем тое, што было з рэліктам. Чым больш вы будзеце крычаць, чым хутчэй я сыйду, тым хутчэй музыкі наладзяць свае інструменты, перапрануць шкарпэткі і выйдуць на сцэну. Гурт «Дай дорогу!» Gotta hear that one song right now? Play it straight away with 30 million tracks in your pocket. Download the Deezer mobile app to add music to your library on the go. And find that song you just gotta hear. Давай, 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 будь живенько! Ну, давай дорогу! Ну вы уявляете, что хлопцы перебрали бураки и приехали до вас, а вы так подтрымливаете? Дай дорогу! Мне паведамілі, што засталося літаральна 2-3 хвіліны на тое, каб пачаць граць свае баевікі. І таму проста хуценька вам нагадаю. Заўтра ў галерэі Тутбай будзе прэзентацыя першага беларускага комікса на тэму адмены смяротнага пакарання. Калі ёсць жаданне, прыходзьце. І гэта фестываль «Рок за жыццё». І яго апошні акорд гурт з Берасця «Дай дарогу». Не, ну зноў, я не магу сысці адсюль, пакуль вы нармальна не падтрымаеце музыкаў, якія перажылі ДТЗ і прыехалі да вас. Гурт «Дай дорогу» яшчэ раз! І яшчэ раз гурт «Дай дорогу»! Я тут вырашыў паперашкаджаць хлопцам рыхтавацца. Юр, дык распавядзі праўду, што здарылася-то? Ребята, мы пережили с вами приключения. Ну а мы здесь, потому что рок за жыццё. Ну, я думаю, падрабязнасці мы даведаемся з СМИ у любым выпадку. Юра, ну правда, что вы рабілі вось все гэтыя гадзіны? Это каля пятай вы трапілі ў это здарэнне? Мы тормознули где-то на 3 часа на пути, столкнулся наш поезд с грузовиком со свеклой. Было, ну, довольно печально и как-то весело одновременно. Но мы сейчас здесь, с вами на сцене, поэтому forever. Еще немножечко, ребята, потерпите, пожалуйста. Пошел! Оу! Юра, нешта жадаюць сказаць, я не ведаю. Я думаю, Юра сам распавядзе, што да чаго. Горячая, от друзей, свеженькая. Может, кто голодный, ребята? Престо Пицца сегодня угощает Репаблик. Короче, всем нуждающимся я отдам первые ряды, пускай покушают, правда? Ну, поделитесь вы уже, ребзя. Я в следующий раз буду учитывать то, что вы все тут голодные. Как правило, мы без подарков не выходим, и вот вам, пожалуйста. Все, класс! Ну, можно начинать, инструха. Ну как, ребзя, вы немножко подустали здесь, припотели, наверное. Короче, у нас тут ответственный момент. Сейчас там типа... И вы все должны быть... Да неужели? аквалангом на дно океана и жемчужины не доставал. Увольте с работы без отработки меня. На карте есть место, и я улетаю туда. Пока, пока, всем пока. Билет на руках у меня. Не касался полотен Гогена, разводные мосты не видал, Колизеи, Аврора, Луара и Вена я магнитики не покупал. До Тересполя 3 километра, до Варшавы 4 часа. На работе и дома бетонная клетка, и кредитов еще на века. Все разом! Здорово, Репаблик! Здорово, Минск! Здорово всем живущим! Ну что, квасим дальше. Каждый из нас, ребята, хочет жить. И я уверен, что хочет жить вечно. И не нам подобным решать, кому и когда покидать эту планету. Да осилит лопату копающий. Каждый взял по две лопаты, а я с фабрично-заводской владел и знал все захваты. Я копал, когда нельзя, когда можно. Нарочно рыл когтями, я копал и в минуса, а лед растапливал соплями. Кровью потом сквозь говно, в жизни путь себе буравил, сыро, холодно, темно, но я знал, как, и я хуярил. Дай лопату, дай, руки кровоточат, давай землю спасай. Ваши руки! Very good! Света белого не видя, до 65 герою землю ненавидя. Костыли давно готовы, не сгибается спина. Оглянулся в конце жизни, яма 2 на 1,5. Яма 2 на 1,5. Яма 2 на 1,5. Дай лопату, дай, руки кровоточат, давай землю спасай. Дай лопату, дай, глубже копай яму, давай глубже копай. Вся наша жизнь, ребята, это большое приключение, достойное того, чтобы ради удачи потерпеть неудачу. Пятая! Паша, громче мониторы! Под ваши бурные аплодисменты, друзья! Раз, два, три! До приколов, больничный режим, тук-тук. Я открываю двери, 4 трупа лежа меня встретили в постели. Катетер, капельница, кровь из вены в жопе клизма. Я правду скажу, передозировка романтизма. Чего меня сюда закинуло? Не понимаю, наверное, где-то палочку. Только в туалет ходить облом горизонтально. Скоро мои самые любимые уколы. Жопа как резиновая. Тупо вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно от Баха до Нирваны. Может, кому надо санаторий с поварами? Я готов, давай мы поменяемся местами. Перелома. У меня новая хата, пятая моя палата. Так я оставил дома весь какой-то перелома. На самом деле, ребята, все наши песни как одна про жизнь. Помните, как в этой песне? Что-то там ведь наши песни, как наша жизнь. С утра грустим, а к вечеру. Может, кто знает, кто исполняет? Наши родные. Песняры, ёпта. Ребята, это, наверное, самая серьезная песня за жизнь. Вся надежда на вас. Вот такая хуйня случилась в нашем районе. Денег нету, я работаю на цветотроне. Куда бы ни закинула меня житуха, даю 400%, это замануха. Ковровый, помню, где меня бобиной привалило. Больницу городскую тоже, где лечили мило. Потом троллейбусный, все запорола медкомиссия. Не пойму, какая в моей жизни миссия. Но я, сука, плохо давно, это продолжается уже давно. Хаты нету, бабы нету, работа есть, но хули толку, денег нет. Заводят сапогами, я месил резину. Санта-Бремор, вонючие сардины. После смены поводки украл брикет селедки. Короче, по статье, и вот я на водопроводке. Плавный переход на метлу, макулатура, стеклотара. Что-то начало покалывать в левом боку. Нагрузка на ось, пата, руки, ноги врозь. Видимо, с карьерой что-то у меня не удалось. Доля, сука, пала давно, это продолжается уже давно. Хаты нету, бабы нету, работа есть. Доля, сука, пала давно, это продолжается уже давно. Хаты нету, бабы нету, работа есть, но хули толку, денег нету. Работа есть, но хули толку. Будем настраивать вас на позитивный лад. Работа будет, хата будет, баба будет, деньги будут. Дорогие, і больш няма ні часу. Крыніцы ўжо сухія, памерлі ўсе запасы. Патрэскалася вера, Вычарпалася надзея, усё высохла каханне, дарэмныя чаканні. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Краіна зноў у бядзе. Понурые, слепые, надея уся на Бога, на стомленные твары вяртаецца тревога, что я яшчэ павінен і чым абавязаны, калі ж залева пойдзе, калі ж загоіць раны. Патрыхалася вера, шарпалася надзея, усё высохла каханне, дарэмныя чаканні. Не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Краіна зноў у бядзе. Роки! Где ваши потные ладошки? Веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Не веру, не веру, не веру, не веру, не веру табе, малюй сабе зоркі на бруднай вадзе, пішы хоць алмазным пером на слупе. Не веру, не веру, не веру. Уважаемые граждане, вы нарушаете действующее законодательство. Убедительная просьба разойтись. В случае невыполнения требований в отношении вас будет применена физическая сила и специальные средства. Выдержу удар дубины, сильных 3 удара сапогом. А теперь пахуй в машины, автозак уже забит битком. Соблюдаем дисциплину, шаг вперед, кому не нравится. По горбу еще резиной, за свободу братства равен. 10 миллионов рабов, навороженный путь готов. 10 миллионов рабов, навороженный путь готов. института, 15 базовых ебали и на 10 суток. Орудуют бригадами, одеты как лохи, в секретном отделении без песков слуги. Вот это должность, вот это бля работа. К тому же день за два идет и мусорские льготы, бесплатные троллейбусы, трамваи и метро. И вы только подумайте, за что это бабло? 10 миллионов наворожденный путь годов. 10 миллионов рабов, наворожденный путь годов. Строители, барыги, проститутки, ученые, колхозники и кто меняет утки. У каждого с рождения доильная пора. Работает на полную, кто этому не рад? А вы хотели доллары откладывать в носки, во время жаркой посевной кидаться на Бали. Хотели свою родину покинуть трудный час. Дубиной правосудия мы воспитаем вас. 10 миллионов рабов, наворожденный будь годов. Миллионов рабов, наворожденный путь годов. Спасибо, дорогие! Я тут в Репаблике вечер закрываю. Здесь очень много молодежи. Ну что, строим настоящий Circle Pit? Ну тогда побежали, может быть? Ваши руки! Не жалеем ладошки! Погнали! А ну давай ломись, ари, дави на педаль, а то не попадешь на супермодный фестиваль, где рвут гитары и в гардеробы ставят шубы. Фест под названием «Вытаращи зубы». Вечеринка супер тем, кому за 50. Железно дорожном клубе объявления висят. На ультрасовременную тусовку поглядим. Приползайте с клубом, костылями погремим. Под такую музыку танцуют наши трупы. На сцене появляются следующие группы. Плеванина сена, обосы колено, дайте маку, бухнуть сраку, среду, бабу, перелягу. Первый, я второй, железнодорожном. Передали много шизанутой молодежи. Пьяные баблаты на черников работы. Отлично! Даже шотра силу, оторвемся во всю силу. Фестиваль закончим на команда Д могилу. У них на разогреве, ой, крутые сатанюги. Банда черт на лыжах, круче нет во всей округе. Эти демоны чума, наблюдай за ними в оба. Со своей новой программой ебанутой крышка гроба. Первый, я второй, в железнодорожном. Передали много шизанутой молодежи. Пьяную, подкладной, до чертиков работаю. Пьяный из Чикаго, негр диджей, раздевает публику и говорит: let's go, окей. На ногах никто не ходит, ходят на ушах, ползают на брюхе и на четырехах. Штукатурка сыпется, ломаются перила, доски половые не выдерживают наплыва, заломятся волосы, летит куча волос. Вылетают на ура. Первый, я второй, железнодорожном. Передали много шизанутой молодежи. Пьяные пацаны до чертиков работы. Ранний приехал, вертолеты на подлете. Дали пару залпом по контуженной погоде. Что-то разместить, как поднялся дикий вой. Разбежали все пацаны, я бегом домой. Первый, я второй, железнодорожном. Передали много шизанутой молодежи. Пьяные пацаны до чертиков работы. Это потом. Кто-то потерял красивые очень часы. Они будут тут лежать. Никуда не денутся. Ребзя, дорогие, у нас как бы время ограниченное. На самом-то деле мы бы вас прикуривали, ну, как обычно, минимум 2 часа, правильно? Но хотелось бы как-то подытожить весь этот, ну, наш слет самых живучих. Поэтому закончим, наверное, самыми живучими хитами, окей? Предлагаю запрыгнуть, что ли, в колясочку. Шире круг! Эй, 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 эй! Спасибо, дорогие! Спасибо, что вы у нас сегодня такие отзывчивые! Эй, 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 все разом! Вас не слышно! Вместе, вместе! на грудь. Прыгай, если ты меня слышишь, прыгай. Может, ты еще дышишь, если ты еще живой, ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Вас не слышно? Ты будешь мой герой, Минск. Ты будешь мой герой. Иди на таран. Ручку добавил на 100 воротов и 190 полет звездолета. Дайте дорогу и этих железобетонных столбов. 4 секунды до водки ГАИ, а папа кричит катапульту нажми. Прыгай, если ты меня слышишь, прыгай. Может, ты еще дышишь, если ты еще живой, ты будешь мой герой. Ты будешь мой герой. Все вместе! Ты будешь мой герой. Ваши руки! Ты будешь мой герой. Прыгай в коляску, если ты меня слышишь. Прыгай в коляску, может, ты еще дышишь, если ты еще живой, ты будешь мой герой. За долгожданную! Сегодня фестиваль у нас удался на самом деле. Хорошо, что мы успели, и вы нас дождались. Я надеюсь, что никто не свалил домой, потому что вечер сегодня замечательный, теплый. Вы у нас отзывчивые, настоящие. Спасибо вам огромное. Живите вовек вечно. Итак, ударим по Сенегалу. Ваши руки, ребята! Тусовка в стиле сани, полфлакона браги хрен. И с ними две подруги, подыми губами член. Рулили под пивнуху, дай хотя бы 50. У них все только начиналось, дружный был отряд. Какая хата дура, Саня на работе в день. С приема тары, может, выйдет как раз. Давай, давай, бегом, я очередь пока займу. Бери, Коляна, 2 стакана, я уже бегу. По-синему есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему лучи у павильона построения. На раз, два, три уходит бытовая техника за полтора. Один есть только выход. Надо, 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 надо. По-синему есть такое слово, надо 200 как минимум. По-синему, по-синему. Пол-литра как минимум. За життя! За життя! За життя! Ребята, я вам напоминаю, живите вечно! По-синему, походу, это единственный выход, чтобы остаться в живых. Огромное всем спасибо, друзья! Сегодняшним вечером для вас надрывался коллектив «Дай дорогу». Ну что, делаем совместную фотку? Традиционно, окей? Итак, все сюда, поближе к центру. Чтоб потом было, что маме показать. Вылазим. Итак, на раз, два, три. Ну, вы сами знаете. Готовы? Построились? Раз, два, три! И еще раз всем огромное спасибо, друзья! Спасибо! За то, что приперлись, заплатили бабло свое последнее и составили нам сегодня компанию. Огромное спасибо. Перетрем ВКонтакте. Привет родителям. Было охуенно. Дай дорогу! Ну, я могу сказать только одно, что если бы вы одразу не сдрыснули отсюда, то, магчыма, яны б яшчэ поиграли, але... У любым выпадку, дзякуй, сябры, гэта рок за жыццё! Гурт «Дай дорогу»! Реликт! Акуде! Тонкий ход! Гайна! Хто там сьогодні був ще? ПН! Дзякую вам! Заўтра у галерэі Тутбай адбудзецца прэзентацыя комікса на тэму адмены смяротнага пакарання. 10 кастрычніка, дзень міжнароднай адмены смяротнага пакарання. Дзякую вам за тое, што прыйшлі. Чакаем вас у наступным годзе, бо пакуль што нічога не сведчыць пра тое, што ў нашай краіне смяротнае пакаранне адменіцца. Але чым больш вы будете хадзіць у такіх майках, верагодна, тым хутчэй гэта і адбудзецца. Дзякуй вам яшчэ раз! Рок за жыццё!